Першае выданне навінаў сёння вашай увазе Белсат у жывым эфіры. Мяне завуць Александра Пусіла. Добры дзень. Беларускія сілавікі падвозяць чарговых замежнікаў. Штурмаў у мяжы пасля ўчорашніх спробаў сёння зафіксавана не было. Участкі загароды, якія ўчора штурмавалі мігранты, усю ноч блакавалі сілы польскай паліцыі ды памежнай службы. Для назірання яны задзеялі верталёты і беспілотнікі. На польска-беларускую мяжу прыбыў прэм'ер Польшчы. Хто б мог падумаць 2-3 месяцы таму, што мы сутыкнемся з тактыкаю жывых шчытоў. Рэжым Лукашэнкі выкарыстоўвае грамадзянскае насельніцтва як зброю для вядзення гібрыднай вайны. Беспасярэдне ля мяжы цяпер застаюцца каля 4000 мігрантаў, заявіў каардынатар спецслужбаў Польшчы Станіслаў Жарын. Колькасць замежнікаў, якія прыляцелі ў Беларусь, каб прарывацца ў еўразвяз, міністр ацэньвае ў 12 000 чалавек. Літва ўвяла рэжым надзвычайнага становішча на прымежных з Беларусю тэрыторыі. Польшча, ля якой застаюцца каля 3000 мігрантаў, склікае нараду за нарадаю, трымаючы курс на ўзмацненне мяжы. Еўразвяз і Злучаныя Штаты будуць дапамагаць у вырашэнні міграцыйнага крызісу. Пакуль Беларусь будзе парушаць свае міжнародныя абавязкі, падрываючы мір і бяспеку ў Еўропе, пакуль не перастане эксплуатаваць невінных людзей, якія імкнуцца да свабоды, мы будзем ціснуць на Лукашэнку, каб ён выканаў нашыя патрабаванні. Злучаныя Штаты будуць надалей падтрымліваць Польшу ды іншых еўрапейцаў, якім пагражаюць непрымальныя дзеянні Беларусі. Напярэдадні старшыня Еўракамісіі заклікала як мага хутчэй прыняць 5-ы пашыраны пакет санкцыяў за дзеянні ўладаў Беларусі з мігрантамі. Дэфіцыт дзяржаўнага бюджэту ў Беларусі застаецца рэкордным за апошнія гады. Паводле ацэнак Міністэрства фінансаў, на канец года рэспубліканскаму бюджэту будзе бракаваць больш за 6 мільярдаў рублёў. Першапачатковы дэфіцыт бюджэту на канец года ацэньвалі прыблізна на 4 мільярды рублёў. На нястачу грошай у дзяржаўным скарбе паўплывала падтрыманне буйных прадпрыемстваў. Шэраг з іх апынуўся пад заходнімі санкцыямі. Беларусь і Расія падпісалі пратакол пра цэны за газ на лета. Дакумент вызначае парадак фармавання тарыфаў пры пастаўцы прыроднага газу ў Беларусь і яго транспартаванні. У Міністэрства энергетыкі Беларусі пацвердзілі, што цана газу для Беларусі ў 2022 годзе захаваецца на сёлетнім узроўні $128,5 за 1000 кубаметраў. Дакладны кошт на газ будзе зафіксаваны ў сумесным дакуменце з Газпромам. Зазвычай такія паперы бакі падпісваюць напярэдадні Новага году. Тое, пра што не пішуць дзяржаўнае выданне, можна пачытаць на старонках Stop-Covid-Info. Сёння выйшаў новы нумар антыковіднага рупара, які выдаюць рэпрэсаваныя беларускія медыкі. У 17-м нумары выданні медыкі пішуць пра адмену масак, пастаўкі кітайскай прышчэпкі ў Беларусь, вакцынацыю ў школах і пра 103гадовую жыхарку Віцебшчыны, якая пастанавіла прышчапіцца. Акрамя сур'ёзных і важных тэмаў ёсць месца на старонках газеты і гумару. Самае каштоўнае ў чалавека – гэта вушы. Не было б вушэй, уся б гэтая каронавірусная кампанія з іх маскамі правалілася б. Знайсці выданне можна ў тэлеграм-канале «Белыя халаты». У Беларусі запусцілі юрыдычную платформу Legal Hub. Гэта сервіс бясплатных юрыдычных кансультацыяў. Стваральнікі кажуць, што новая платформа цалкам бяспечная, персанальных звестак не збірае, а інфармацыя пра кліентаў надзейна зашыфраваная. Платформа Legal Hub працуе як для многіх ужо знаёмы рэсурс «Е-здароўе». Онлайн-сустрэчу з юрыстам можна зарэзерваваць, а можна задаць пытанне ў агульным чаце. Стваральнікі сервісу абяцаюць, што максімум праз 24 гадзіны са зваротам пачне працаваць адмыслоўца. Усе юрысты платформы падзеленыя на больш за 40 спецыялізацыяў. Быў банкірам, мог быць прэзідэнтам Беларусі, а стаў палітвязнем. У калоніі Віктар Бабарыка сустракае сёння свой 58-й дзень народзінаў. Галоўнага канкурэнта Лукашэнкі зняволілі яшчэ да прэзідэнцкіх выбараў. Сёлета ў ліпені былога старшыню ўпраўлення Белгазпромбанка асудзілі на 14 гадоў пазбаўлення волі ў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Сваёй віны былы банкір не прызнае. За кратамі свой дзень народзіну на гэтым тыдні адзначаюць яшчэ 12 палітзняволеных. Віншаваць іх можна, адпраўляючы лісты і тэлеграмы. На гэты час у нас уся інфармацыя. Далей у эфіры невядомыя факты аб працы дзяржаўных і недзяржаўных структураў у праграме «Шчыра кажучы» з Арынаю Маліноўскаю. На наступнае інфармацыйнае выданне з падзеямі ў свеце запрашаем о 17 гадзіне.